Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds sing again in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dream till sunbeams find you. Sweet dreams that leave all worries behind you. But in your dreams forever they be. Dream a little dream of me. Dream a little dream of me. Dream a little dream of me. Не палохайцеся, паважаныя тэлегледачы, гэта не англамоўны праект. Гэта па-ранейшаму віктарына размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння гэта зробяць гурты Васабі Джаз Бэнд, да творчасці якіх мы дакрануліся, і Біфолк. Прывітанне! Слово капитанам. Спочатку Андрей, слухаю вас. Добрый день, меня зовут Андрей Васильев. Я з'являюсь музычным кіраўніком маладзёвага гурта Васабі Джаз Бэнд. Наш гурт выконвае музыку джазового накірунку. Ансамбль часто выступае на канцэртных пляцоўках Беларусі. А за мяжой выступаете, Андрей? Да, мы часто бывали у Шотландии, Польши, Эстонии, России, Украине. Выдатна, Андрей. А хто з вами сёння? Я представлю удзельнікаў нашай групы. Гэта наш вокаліст Алексей Лукьянов і чалавек, які дапамагае нам у арганізацыі нашай дзейнасці, Лизавета Пырх. Выдатна, дзякую вам. Ну а цяпер давайте слухаць капітана другой каманды Біфолк. Станіслав, слово вам. Добрый день. Добрый. Меня зовут Станіслав. Я з'яўляюсь гітарыстам музычнага гурта Біфолк. Вось, гэты гурт быў створаны ў далёкім 2000 годзе. Біфолк – гэта зліццё архаічнага фолку і акустычнага року. Музыка біфолка эклектычна, таму зразумела і блізка розным слухачам. Сёння са мной удзельнічаюць гэта Таісія Серікава, вакалістка, і Алексей Шаўчук, кантрабас. Ну што ж, шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Як валошка ў сінім вяночку, кропля светлая ў ручаёчку, ты праўдзівая і пяшчотная, слова матчына, слова роднае, Ніна Тарас. Прывітанне, шаноўныя удзельнікі нашай чарговай гульні віктарыны. Вітаю і вас, паважаныя тэлегледачы, усіх, каму даспадобы наша перадача, хто ў чарговы раз прагне далучыцца да моўных скарбаў. Сённяшнім гульцам зычу трапных адказаў, паасобку і ўсім разам, а таксама усмешак, добрага настрою, перадачы, поспеху, удачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і 1 ці 2 літары ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Я нагадваю, што ў першым конкурсе на кнопку націскаць можа толькі капітан. Такім чынам прыгадваем першы слайд. Першым націснуў капітан каманды Біфолк. 5 секунд і ўжо ў іх гатовы адказ. Хто будзе гаварыць? Адказваць буду я, гэта чыгунка.
І гэта правільны адказ. Першыя 2 балы у скарбонку каманды Біфолк. Наступны слайд. Трэба назваць прафесію гэтай жанчыны. Андрэй, ці падрыхтаваліся вы, хто будзе гаварыць? Алексей, отвечай, Алексей. Мабуть, гэта ткачиха. Не, ткачиху туды нам ніяк не ўмясціць. Вы ж бачыце значна менш клетачак. Так, спрабуе каманда Біфолк. Станіслаў. Адказваць будзе Алексей. Гэта ткачка. Ну, калі б яна ткала, то яна была ткачкай. А паколькі яна шые, то яна швачка. Зразумелі. Увага, наступны слайд. І зноў каманда Васабі Джаз Бенд. Ці ёсць адказ, Андрэй? Не, у нас нет отказа. Нема, націснулі, аднак адказу нема. Думае і каманда Біфолк свой варыянт паспрабуе прапанаваць. Не? Нема. А калі я скажу гронка, вы мне адкажаце, што вельмі знаёмае слова. Гэта гронка. Вельмі знаёмае слова. Увага, наступны слайд. Васабі Джаз Бенд. Калі ласка, 5 секунд спатрэбіцца? Отвечай, Елизавета. Адказвае Елизавета. Карабель. Выдатна. 2 балы у скарбонку каманды Васабі Джаз Бенд. Наступны слайд. Андрэй першы, Васабі Джаз Бенд. Хто? Алексей. Падэшва. Гэта правільны адказ. Малайчына. І апошні слайд. І зноў Васабі Джаз Бенд. Андрэй, дзе вы вучыліся так выдатна націскаць на кнопку? Хто адказвае? Отказывай, Алексей. Слухаем вас, Алексей. Барэвля. Спрабуе Станіслаў яго каманда. Адказваць будзе Таісія. Басетля. Вы маеце рацыю. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 4. І гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Алексей і Елизавета. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ. Першае слово для Елизаветы і Алексея. Башня. Вежа. І гэта правільны адказ. Малайчына. Увага! Паважаныя Лиза і Алексей. Алексей, не губляйте надзеі. Государственный флаг. І зноў Лиза. Дзяржаўны сцяг. Ну што тут зробіш, малайчына? Не теряйте надежды на лучшее. Мой отказ – не губляйте надеи на лепшее. Вы маеце рацыю, Алексей. Малайчына. Паважаныя капітаны Станіслаў і Андрэй, ваша гульня. Увага. Охрана. І першым быў Станіслаў. Ахова. Ваша праўда. Словазлучэнне. Отличная погода. І зноў Станіслаў. Прыгожае надвор'е. Можна так сказаць. Сінонім падабраў, калі дакладна, то выдатнае надвор'е. Залічым ваш адказ. Дзякую. И сказ для вас. У меня возникает к вам много вопросов. У мяне ўзнікае к вам шмат пытанняў. Усё было б добра, каб не прыназоўнік Станіслаў. І цяпер, напэўна, вы ўжо сваю памылку ведаеце. Ці выправіць яе Андрэй? У мяне ўзнікае да вас шмат пытанняў. Андрэй скарыстаў магчымасць і падабраў гэтыя 2 балы. Ну што ж, Таісія, Прыгажуня і Алексей, для вас слова адкрытка. Хуткі Алексей. Паштоўка. Докладно? Интересное путешествие. А вось тут Таисия, яна малайчына, хуткая 5 секунд думае і спакойна адказвае. Цікавае падарожжа. А
Айда, Таисия, молодчина! Сказ для вас. Это действительно могло произойти? Алексей первым натиснул. 5 секунд спокойно думая. Русский отповедник на экране. Гэта сапраўды магло адбыцца. Ну что тут скажешь? Молодчина, Алексей! Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Паважаныя гульцы, усё у вас складваецца добра. І ў наступных конкурсах спадзявайцеся на лепшае. Так можна было перакласці адзін з прапанаваных сказаў. Заданні не былі для вас складанымі. Мажліва было карыстацца шматлікімі сінонімамі. Перакладаючы слова «флаг», трэба было мець на ўвазе, што ёсць два блізкія словы-сінонімы, прычым як у рускай, так і ў беларускай мове – сцяг і флаг. Калі гэта дзяржаўны сімвал, то перавагу пры перакладзе трэба аддаваць флагу. А калі ў рускай мове гэта слова «знамя», то перакладаецца яно як сцяг. Праўда, сучасная практыка ўжывання слоў гэтага амаль што не прытрымліваецца. Хаця і тут маюцца розныя меркаванні. Жадаю поспеху, далей. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 14-12. На карысць каманды Васабі Джаз Бэнд. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што біфолк. Я не памылілася? Не. Прыгожае слова «лейцы». Ужываецца яно толькі ў множным ліку. Што гэта лейцы? Лейцы – гэта цвёрдыя цукеркі з начынкай. Вяроўкі альбо рамяні для кіравання коньмі ў запрэжцы. Стальныя брусы, па якіх коцяцца колы цягніка. Ну што, Станіслаў, што прыдумала каманда «Біфолк»? Мы падумалі і лічым, што лейцы – гэта стальныя брусы, па якіх коцяцца колы цягніка. На жаль, вось тыя стальныя брусы – гэта рэльсы. А лейцы – гэта, Андрэй, хто адкажа? Адкажа Алексей. Мабыць, гэта вяроўкі, рамяні для кіравання конямі у запрэжцы. І гэта правільны адказ. 2 балы падабралі. Ну што ж, каманда Васабі Джаз Бэнд мяне такі падмывае падабраць вам беларускую назву. Падумайце над гэтым. Слова «кушнер». Кушнер – гэта гатунак дэсертных груш з салодкай мяккаццю. Рамеснік, які вырабляе шкуры на футра і шые з яго. Плуг з 2 паліцамі для акучвання бульбы. Андрей, прабачце, 5 секунд прайшлі. Хто будзе адказваць? Адказваць будзе Алексей. Кушнер гэта рамеснік, які вырабляе шкуры на футра і шые з яго. І адкуль гэтая каманда так добра ведае беларускія словы? Наступнае слово, паважаны біфолк, для вас. Годзе. Гэта прыслоўе ці безасабовая форма ў значэнні выклічніка. Слова «годзе». Годзе гэта хопіць, даволі. Выдатна. Апускай уніз. Хто будзе адказваць? Адказваць будзе Таісія. Мы лічым, што годзе гэта хопіць даволі. Айда малайчына! 3 балы. Ну што ж, прыназоўнік ці прыслоўе бывае і так. Слова «кшталтам». Кшталтам – гэта залпам, адразу. З самага пачатку. Быццам, тыпу. Мы гатовы
Гатовы адказваць. Андрей, хто будзе гэта рабіць? Адказвае Елизавета. Мы лічым, што кшталтам гэта залпам адразу. Залпам, кшталтам, вельмі сугучна. Паважаная каманда Біфолк, трэба даваць адказы. Хто гэта зробіць? Адказваць будзе Алексей. Мы лічым, што кшталтам гэта быццам тыпу. І гэта правільны адказ. Падабралі, малайцы. Ну што ж, вам наступнае слова. Слова прыкрасць. Што яно абазначае? Прыкрасць – гэта ўменне прыгожа гаварыць. Зношанасць. Пачуццё раздражнення. Ну што, Станіслаў, што прыдумала каманда і хто будзе даваць адказ? Адказваць буду я. Мы лічым, што гэта прыкрасць, гэта пачуццё раздражнення. І гэта правільны адказ. Пачуццё раздражнення. Лабановіч закурыў, каб перабіць прыкрыя думкі, чытаем у Якуба Коласа. Ушчунак – гэта апошняе слова, і яно для гурта Васабі Джаз Бэнд. Ушчунак – гэта пакаранне, спагнанне. Мяшок для перавозкі сыпучых цел. Можа, гэта пачатак шахматнай партыі? Мы лічым, што ушчунак гэта пакаранне, спагнанне. І гэта правільны адказ. Малайцы! Мы можам пачуць такі выраз сродкі ушчунку. Гэта значыць сродкі пакарання. Дзякую. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Біфолк» 20 ачкоў. А каманда Васабі Джаз Бэнд у лідарах, у яе 22 балы. Ну, а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда Біфолк. 6 канвертаў вы зараз, Станіслаў, убачыце. Назовіце які-небудзь адзін. Выберыце. Номер 3. Трэці канверт пакіньце, калі ласка. Для разбітага карыта. Знаёмы фразеалагізм, спадзяюся. Ну што ж, толькі 5 канвертаў, паважаны Андрей, засталося, акрамя трэцяга любы. 6. 6, калі ласка, для нас пакіньце. Сажнем носа не дастаць. Я думаю, што і вам ваш фразеалагізм вельмі знаёмы. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы ля разбітага карыта і сажнем носа не дастаць. І паслухайце, што вам трэба зрабіць. У вас будзе 30 секунд на тое, каб растлумачыць сэнс фразеалагізма і потым расказаць, што ён абазначае, каб скласці сказ з гэтым выразам. І ўрэшце трэцяе заданне. Вам трэба будзе згадаць хаця б адзін сінонім з беларускай мовы ці адпаведнік з рускай. Працуйце. Станіслаў, які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм для разбітага карыта. Так, што ён абазначае? Мы лічым, што ён абазначае застацца ні з чым. Застацца ні з чым. 3 балы вы ўжо зарабілі. Выдатна. Скажыце, калі ласка, сказ вы склалі? Сказ такой. І засталася старая для разбітага карыта, бо хацела вельмі шмат.
І засталася старая ля разбітага карыта, бо хацела вельмі шмат. Згадалі вядомую казку Александра Сергеевича Пушкіна. Дзякую вам, яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Ну што ж, паважаны біфолк, ці прыдумалі вы, згадалі адпаведнікі, сінонімы? Так, згадалі. На беларускай мове «застацца ў дурнях». Так. І на рускай. Калі ласка. Остаться не соли нахлебавши, не солоно, Цудоўна. И опростоволоситься. Выдатна, ну просто малайцы. Я толькі дадам, беларусы яшчэ кажуць, без штаноў застацца, без ботаў, на бабах. Ну, а расіяне с носом. Дзякую, максімальную колькасць балаў, 9, зарабілі ў гэтым конкурсе удзельнікі каманды «Біфолк». Апладысменты. Паслухаем «Васабі Джаз Бэнд», што па-беларуску гучыць як «Нашча». Калі ласка, Андрэй. Такім чынам пачнем. Пачнем. Наш фразеолагізм «сашнем носа не дастаць». Выдатна. Так гавораць пра ганарыстага чалавека. І гэта правільны адказ. Ужо 3 балы. Далей сказ. Цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сашнем. Ага, дык вы згадалі байку Кандрата Крапівы. Як называецца, дарэчы, гэтая байка? Ганарысты Парсюк. Выдатна, малайчына. Ну і сінонімы або адпаведнікі прыдумалі? Адпаведнікі ёсць. Першы адпаведнік гэта «землі не видзіць чалавек» или «высоко задрал нос». Высока задраў нос, выдатна, малайчына. Беларусы скажуць, фігай носа не дастаць, без фігі не да носа, крукам носа не дастаць. Ну, а расіяне звычайна нос задзірает. Малайцы. І «Васабі Джаз Бэнд» таксама у гэтай гульні назапасіла 9 балаў. Дзякую. Дзякуй вам. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шаноўныя гульцы, гульня складваецца цікава. Вам трапіліся дастаткова вядомыя ў народзе выразы, і вы з імі добра спраўляецеся. Хто з нас не сустракаў у жыцці людзей, якія празмерна ганарацца сабою? Гэта звычайныя задавакі. І фразеолагізм «сажнем носа не дастаць» безумоўна пра іх. Праўда, мне больш даспадобы сінонім да яго «фігай носа не дастаць». А яшчэ ўспомнілася старая з вядомай казкі пра залатую рыбку, якая страціла ўсё з-за непамернай сквапнасці і засталася ля разбітага карыта. Пагоніся за шчасцем казачным нібыта і можаш апынуцца ля разбітага карыта, прачытаў у Эдуарда Валасевіча. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 31 і 29 ачкоў. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Ну, пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Гэта наш «Біфолк». Шаноўныя мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Адказка. Якая-небудзь справа гучная, арганізаваная на пачатку, завяршаецца нікчэмнымі вынікамі. З вялікае хмары малы. Ці ёсць у вас адказ? Хто будзе адказваць, Станіслаў? Адказваць будзе Алексей. З вялікае хмары малы дождж. І гэта правільны адказ. Апладысменты. Ну што ж, выпрабаванне для каманды «Васабі Джаз Бэнд». Спачатку падказка. Раней так гаварылі пра ручное прадзіва ў доўгія зімнія ночы. Зімняя ночка бацьку? Ці падрыхтаваліся, Андрэй? Адказвае Лізавета. Зімняя ночка, бацьку сарочка. Выдатніца, малайчынка, падтрымайце. Шаноўныя, для вас музычнае заданне. «Біфолк» слухае, увага на экран. День едем, день идем, корчмы не минаем, як працуем, то не пьем, а в гостях гуляем. Чарка
Шарка ей чарговая, шарка хлаблёвая. Малайчынка! Я спытаю, а як жа называецца песня? За гэта мы таксама вам налічым яшчэ 3 балы. Шарка на пасашок. Выдатна! Я толькі дадам музыка Александра Балотніка, а словы Александра Лягчылава. Музычнае заданне для каманды Васабі Джаз Бенд. Увага! Там у полі дзе крынічанькі посварылись 3 дзявічанькі. Бялявая, чарнявая, а 3 рыжа кучаравая. Бялявая, чарнявая, а 3 рыжа кучаравая. Хлопец, хлопец, не журыся. Ну что, Андрей, что вы придумали? Хлопец, хлопец, не журыся, каго любіш, разбярыся. А что вы не спяваете? Хлопец, хлопец, не журыся, калі любіш, разбярыся. Ну что ж, вам трэба назваць песню. Чарнявая, бялявая. Бялявая, чарнявая, яшчэ 3 балы, малайчына. Ну а спявалі беларускія песняры, музыка Олега Аверына, словы народныя. Паважаная каманда Біфолк, для вас паэтычнае заданне. Простае шчасце людское, так як і наша з табою, пэўна, складаецца з солі. Станіслав, хто будзе адказваць? Адказваць будзе Таісія. Простае шчасце людское, так як і наша з табою, пэўна складаецца з солі, з хлеба, сабранага ў полі. Малайчына, малайчына. Яшчэ 2 заданні. Назва верша. Шчасце людское. Шчасце залічана. Гэта верш «Шчасце». Ну і аўтара трэба назваць. Я лічу, што гэта Максім Танк. І вы правільна лічыце. 3 балы. Ну што ж, Васабі Джаз Бенд, вам заданне. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве. Андрей, хто будзе прапаноўваць чарговы радок? Адказвае Елизавета. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве, і няхай заўсёды жыве. Вось такі варыянт прапанавала Елизавета, і няхай да веку жыве. Залічым 3 балы, дзякую. Вам трэба назваць верш. Верш называецца «На Беларусі Бог жыве». І вы правільна лічыце, гэта даволі вядомы верш. Дзякую вам. Трэба назваць аўтара. Ці ёсць у вас варыянты, Андрей? Хто аўтар? Ёсць адзін варыянт. Калі ласка. Но мы не уверены. Калі ласка. Адкажа Алексей. Мабыць, гэта Рыгор Барадулін? Не, гэта не Рыгор Барадулін, не. Станіслаў, ёсць у вас адказ? Ёсць адказ, мы лічым, што гэта Уладзімір Караткевіч. І вы правільна лічыце. Дякую, дякую. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда Біфолк. У іх 49 балаў. Каманда Васабі Джаз Бенд назапасіла 46 балаў. Выдатны вынік, малайцы. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы ў студыі правялі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. Дякую. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі. Паміж дзвюх беражкоў рэчка малая тэрапілася. Паміж дзвюх лапшукоў дзяўчынанька станавілася.
час мінуючи. Ой, куди ж ти глядиш, дівчинонька, все сумуючи. Над ним з бережков птушки дивні пісні співають. Ой, один з хлопчуков пригожу, да тільки ж я його не кохаю. На другім бережку нічого нема, тільки два дуба. Любий хлопець другий, тільки ж дітьми он де у шлюбі.